Ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Амінь. Пісні журби заспівайте, серце болем наповняйте, серце болем наповняйте. Воже плачьте, як криницы, дайте горьких слез напиться, дайте горьких слез напиться. Над сонцем місяцями, сонно світять зірками, сонно світять зірками. Помнить небо плача льола, уже минул их час веселый, уже минул их час веселый. Крышатся за страхом славы, мертвые знаками повстали, мертвые знаками повстали. Кто жальбу свою строит, целый свет не выконает, целый свет не выконает. Крыш Христовой никогда души возле бранят, души возле бранят. Моцай лаской силой рада, знищи злость сердц наших, Пане, знищи злость сердц наших, Пане. Воскресной меня Бога, святого святой кровью, святого святой кровью. У бездонней мука пада, я с правит своих повстану, я с правит своих повстану. З допомогою Божої ласки починаємо розважання над мукою нашого Пана Єсуса Христа. Ахвяруем Его Небесному Отцу на прославление и хвалу Его наибоской величи, покорно дякуючи за великую и надзвичайную любовь до человечества, за то, что спаслал Своего Сына, как терпел за нас жахливые покуты и принял смерть на крыжы. Гэтае разважанне ахвяруем таксама дзеля ушанавання Найсвяцейшай Панны Марыі, Маці Балеснай Божага Сына, а таксама на ушанаванне святого Юзафа і тых святых, якія вызначаліся асаблівым набажэнствам для мукі Хрыста. У першай частцы будзем разважаць аб тым, што Пан Езус выцерпеў у час ад малітвы ў садзе аліўным ажно да несправядлівага абвінавачвання перад судом. Гэтыя знявагі Пана, які іх сам за нас цярпеў, будзем ахвяраваць просячы за святы каталіцкі касцёл, за святога Айца і за ўсё духавенства, а таксама за непрыяцеляў Христовага крыжа і ўсіх няверных, каб Пан Бог даў ім ласку на вяртанне. Сердца противные, Иисус наивный, келих свой приманный, кричится садя, гнется под кривавой, Бог моцы храбрый. Пана святого, вожать
Єзу, рацуванні тяжкі, прийніми зраді начу зв'язаний. Jezu miły Panie, Єзу, працю свою невірний, злосний він ліпив зневажаний. Jezu miły Panie, Єзу, така виважав вірний, вивірів подах Царя святаний. Jezu miły Panie, Єзу, злою рукою натхнений, бив моцний і за правди визнаний. Jezu miły Panie, Єзу, прозавживих до світла, под повторчиком люду бив і безраний. Jezu miły Panie. За всі слава
Ці ведаеш ты, як выглядаеш? У цябе няма дома люстэрка? Спытаў настаўнік падобнага на будзіла вучня. Рэакцыя на такую заўвагу амаль заўсёды аднолькавая. Раптоўнае жаданне зірнуць у люстэрка, нават у самае маленькае, каб убачыць, што сапраўды не так, што трэба выправіць. Разумныя і дасведчаныя людзі маюць просты спосаб пазбегнуць такіх няўдач. Перад тым, як выйсці з дому, яны глядзяць у люстэрка. Яны правяраюць, ці не закручваюцца іх каўнер, ці няма плямы на блузцы або пінжаку, ці правільная іх прычоска. Яны правяраюць усё, перш чым іншыя ўбачаць, спрабуючы прадухіліць любыя непрыемныя здарэнні. Сумленне часам называюць люстэркам. Людзі звычайна ўспамінаюць пра яго пасля здзяйснення граху, калі адчуваюць прагненне пакаяння. Тады яны адчуваюць, як іх сумленне варушыцца. Але сумленне прачынаецца не толькі пасля граху. Сумленне прысутнічае ў нас заўсёды. І нават перш чым мы што-небудзь зробім, яно кажа нам, добра гэта ці дрэнна. Сумленне дазваляе нам пазбягаць зла і дапамагае нам рабіць дабро. Сумленне дазваляе нам рабіць правільны выбар у кожны момант, у любой сітуацыі. Мы схільныя да многіх спакус. Часам спакуса тычацца спраў вялікай важнасці. Ёсць спакусы прычыніць вялікую шкоду іншаму чалавеку, украсці нешта вельмі каштоўнае, фальсіфікаваць важны дакумент, здрадзіць таму, хто мяне любіць і давярае. Значна часцей спакусы тычацца меншых спраў, дробных махлярстваў, дробнай хлусні, дробных раздражненняў, прычыненых іншым, кароткіх спрэчак па дробязях, дробных падарункаў, падораных з дабрыні, кіравання аўтамабілем у нецвярозым стане на кароткую адлегласць. Але выбар, які мы павінны зрабіць, заўсёды адзін і той жа, паміж дабром і злом. На працягу ўсіх сваіх пакут Езус пастаянна знаходзіўся паміж дабром і злом. Ён таксама сутыкнуўся з многімі выбарамі. Падчас малітвы ў аліўным садзе відавочна, што ён павінен быў прыняць рашэнне і што гэта было нялёгка. Прыняцце складаных рашэнняў часта прычыняе людзям боль. Апісанне таго, што адбылося ў аліўным садзе, паказвае, што Хрыстос таксама пакутаваў, калі сутыкнуўся з гэтым неверагодна важным выбарам для гісторыі свету. Гэта быў працяг таго, што адбылося на пачатку публічнага служэння Езуса, калі яго тройчы спакушаў сатана ў пустыні. Езус тады не паддаўся, зрабіўшы выбар у адпаведнасці з воляй Айца Нябеснага. Але біблейскі аповед пра гэтую падзею заканчваецца тым, што сатана адышоў ад яго да спрыяльнага часу. У аліўным садзе ён вярнуўся, зноў спакушаючы. На працягу ўсяго выпрабавання і крыжовага шляху Христос знаходзіўся паміж дабром і злом, акружаны добрымі і злымі людзьмі. Людзьмі, якія спрабавалі прычыніць яму пакуты, і тымі, хто спрабаваў палегчыць яго боль. Пазіцыя Езуса паміж дабром і злом
была асабліва відавочнай, калі яго прыбілі да крыжа. Ён апынуўся паміж двамя асуджанымі мужчынамі. Аднаго з іх мы сёння называем добрым злодзеем, а пра другога мы кажам, што ён быў дрэнным злодзеем. Ці можа злодзей быць добрым? Ці можа чалавек, які зрабіў нешта вельмі дрэннае ў жыцці, усё ж аказацца кімсьці вялікім? Святы Отец Бенедыкт XVI растлумачыў гэтае пытанне. Нават сярод святых магчымыя спрэчкі, разлады, канфлікты, сказаў папа. Я лічу гэта вельмі суцяшальным, таму што мы бачым, што святыя не упалі з нябёсаў. Яны людзі, як і мы, нават са складанымі праблемамі. Святасць не азначае ніколі не рабіць памылак і не грашыць. Святасць узрастае ў здольнасці да навяртання, пакаяння і гатоўнасці пачаць усё спачатку. І перш за ўсё, яна залежыць ад здольнасці да прымірэння і прабачэння. Добры злодзей шануецца к святы. Яго свята прыпадае на 26 сакавіка. Ён нават з'яўляецца заступнікам адной з польскіх дыяцэзій. Яго ўключэнне ў лік святых было вызначана некалькімі момантамі, выключнымі момантамі, калі ён вісеў на крыжы побач з Езусам. Нават у хвіліны найвялікшых пакут Христос быў спакушаны. Члены Сінедрыёну насмешліва казалі: «Ён іншых ратаваў, няхай цяпер ратуе сябе, калі ён Месія выбранец Божы». Рымскія салдаты таксама насміхаліся яго і крычалі: «Калі ты, цар юдэйскі, ратуй сябе». Адзін са злачынцаў, які вісеў на крыжы побач з Христом, далучыўся да гэтых кпінаў, якія утрымлівалі страшную спакусу здрадзіць волі Айца і адмовіцца ад місіі збаўцы. Евангеліст Лука запісаў: «Адзін са злачынцаў, які вісеў там, здзекаваўся з яго: «Ці ты не Христос, ратуй сябе і нас». Гэта велізарная спакуса, якая заклікае да праявы велічы, дэманстрацыі важнасці і сілы. Гэта спакуса, якая закранае не толькі тых, хто займае пасады ў дзяржаве, мясцовым самакіраванні ці бізнесе. Бацькі таксама адчуваюць яе са сваімі дзецьмі, мужы са сваімі жонкамі, жонкі са сваімі мужамі, браты са сваімі сёстрамі і выкладчыкі са сваімі студэнтамі. Пераадолець гэтую спакусу няпроста. Кожны, хто перажыў, ведае гэта. Кожны, хто меў магчымасць адстаяць сваё меркаванне любой цаной, каб загладзіць крыўды і прыніжэнні, якія яны зведалі. Пераадольваючы гэтую вялікую спакусу, укрыжаваны Езус атрымаў дапамогу з нечаканай крыніцы. Адзін злодзей далучыўся да спакуснікаў, але другі, дакараючы яго, сказаў: «Ты што, нават Бога не баішся, хоць і атрымліваеш такое ж пакаранне. Мы справядліва баімся, бо атрымліваем справядлівае пакаранне за свае ўчынкі, а ён не зрабіў нічога дрэннага». Ён дадаў: «Езусе, успомні мяне, калі прыйдзеш у сваё царства». Езус адказаў яму: «Сапраўды кажу табе, сёння будзеш са мною ў раі». На першы погляд ён не зрабіў нічога вялікага. Ён проста прызнаўся. Аднак прызнацца нялёгка. Гэта вельмі цяжкі выбар, з якім чалавек сутыкаецца шмат разоў у жыцці. Нялёгка прызнаць віну. Амаль кожны дзень можна бачыць людзей па тэлебачанні,
якія адмаўляюць абвінавачванні, высунутыя супраць іх. Некаторыя нават перад абліччам бясспрэчных фактаў не могуць сказаць «так, я памыліўся, я зрабіў няправільна». Яны паводзяць сябе як злы злодзей. Яны адмаўляюцца дазволіць свайму сумленню узварушыцца, нават перад абліччам укрыжаванага Хрыста. Яны з'яўляюцца сумным папярэджваннем аб тым, што можна стаяць пад крыжам, глядзець на пакутуючага Езуса і з усіх сіл заглушаць голас Бога ў сабе. Добры злодзей дазволіў свайму сумленню ўзрушыцца. Ён дазволіў яму адкрыць яму маштаб зла, якое ён учыніў. Ён не цураўся праўды, ён мужна прызнаўся ў гэтым публічна. Ён пагадзіўся несці наступствы сваіх грэшных учынкаў. Усё гэта цяжкі выбар, зроблены пад уплывам сумлення. Падчас акту пакаяння, падчас святой імшы, мы прамаўляем словы «Мая віна, мая віна, мая вельмі вялікая віна». Стоячы пад крыжам Езуса, мы павінны падумаць, ці прамаўляю я іх свядома, ці разумею іх сэнс, ці усведамляю я, што публічна перад Богам і іншымі я прызнаюся ў сваёй грахоўнасці. Ці хутчэй кажу іх так, быццам яны адносяцца да ўсіх, акрамя мяне. Калі я б'ю сябе ў грудзі, ці маю я перад вачыма вялікія і малыя злыя ўчынкі, якія я нядаўна учыніў. Святары скардзяцца, што людзі ўсё часцей пералічваюць свае сур'ёзныя грахі падчас споведзі, што яны спрабуюць апраўдаць сябе і прыменшыць грэх. Часам хтосьці прызнаецца ў граху, дадаючы, што не бачыць у ім нічога дрэннага, але пералічвае ўчынак, таму што Касцёл загадвае гэта. Ні адзін спаведнік чуў, як хтосьці, стоячы на каленях ля спавядніцы, казаў: «У мяне няма ніякіх грахоў, я нікога не забіваў, я нічога не краў». Цяжкія грахі ўсё часцей разглядаюцца як лёгкія грахі, а лёгкія грахі звычайна адкідаюцца. Усё часцей можна пачуць апраўданне, што хтосьці не ідзе на споведь, таму што не бачыць прычыны прызнавацца ў сваіх грахах каму-небудзь. Гісторыя пра добрага злодзея дэманструе важнасць разумення маштабу учыненага зла і прызнання яго не толькі перад Богам, але і перад іншымі. Злодзей прызнаўся ў сваіх грахах не толькі перад Езусам, але і перад людзьмі, якім ён нашкодзіў. Вось чаму ён пачуў з вуснаў Езуса такое незвычайнае і надзейнае абяцанне для ўсіх грэшнікаў. Крыжом Христовым, Боже, приведи.
Molim się. Panie Jezu, spakuszony nawet na krzyży, umacuj nas, kab my odczuwali spokusu. Daj mnie mądrości i rozumienia, kab ja mógł przyjąć загад mojego sumienia i dzienniczać odpowiednio. Daj mnie mужності przyznać swoją winę, jak na spowiedzi, tak i przed tymi, komu ja zrobił krzywdę. Ojcze nasz, który jest w niebie, święci się imię Twoje, przyjdź władarstwo Twoje, bądź wola Twoja, jak w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego codziennego daj nam dzisiaj i odpuści nam prawiny nasze, jak i my i nie uwodź nas w spokusu, ale zbaw nas od złego. Amen. Witaj Maryja, pełna łaski, Pan z Tobą, błogosławiona Ty między żołnierzymi i błogosławiony plod łonia Twojego Jezus. Świętaja Maryja, Macie Boża, módl się za nas grzesznych. Chwała Ojcu i Synu i Duchu Świętemu. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego.